Что адбываецца? Дед Максим, здорово, рейдеры, здорово, нібы сядзеў у засадзе. Такі типу, зараз хто-небудзь пачне стрыміць, і мы адразу рейданём. Ну шо вы там? Шо робіцца? Дзяды рейдзяць адзін аднаго. Паладзін здароў. Так, а шо? Хто базарыць? Хто базарыць, я вас пытаю. Так, яшчэ раз фей, дед Максим, паладзін, усім чыкі-брыкі і ў дамках. Зараз я крыху наладжу, у мяне ж тут double streaming, you know, exhibition, барбішан, таму трэба быць уважлівым. Гэта ты сядзіў у засадзе, чакаў, пакуль хтосьці будзе сканчаць стрым. Гэта справядліва, улічваючы заўсёды пачынаю 14:00, канешне, я сядзеў у засадзе. Добра, давайте, пачакайце. Я так і думав, що мені хто скаже, що ніхрена тут 14:00 ніколи не починаєш. Старий, маніш, що то один час, то інший час. Ну, уся правда твоя. Так, все вже, мікрофон, напевно, вже нема сенсу ховати. Так, ви думаєте, що я нешта виправив з часов, як я учора сказал, что праз гэты сервис у мяне все паламалася, у мяне все хреново працуе. Думаете, я что-нибудь рабіў з гэтым? No. Вядома. Я просто буду гундосіць на стрыме увесь час про тое, что як все кепска. Так, отправить, you know? Отправить, you know? Фактория. Дед зноў пайшоў на заводзе. Так, это мы постимся. Это мы постимся. Дед зноў пайшоў на завод. А там... Дед зноў пайшоў на завод. Ідзе нешта не... А? Ну так дзякуй же, ну. Так, мы сёння до 3:45, 3:50. Там жонка працаваць будзе. Так, что вы тут на мяне крычыце уже? Всім здоров, Бульба здоров, тутэйшы здорова. Сёння выбор якасцяў, а учора быў стрым? Учора не было. Всім здоров, так, Гомчик здоров. Дык что ты все гуляешь, калі відэа, Гом, ты что, ачмурыў? Трэба ж дапрайсці. Так, а на ты трубе паглядзім, там выбор якасць можна. Так, а на ты трубе рудзінкі не даюць. Так, Машинский здоров, Аглик здоров, Аглик там нешта галасуе уже. Так, мяне тут відос про кабачки знішчыў учора, здоров. Ну, дзякуй. Ну, это ж все равно, это ж, типу, под тренд, але тренд на русской мове. Я не знайшоў пераклад, это ж з кіно. Так что прыйшлося ўсё пераагучваць і шукаць і музоны, гэта ўсё рабіць. Ось ён шлях складаны этих беларускіх тиктокераў. Так, ужо рыхтуецца да Ведзьмара, вунь плакат повесіў. Ну ж давно там вісіць.
Пахую адкуль это была ульта. Дзякуй вялікі. Такога ніхто яшчэ не рабіў. У беларускім тык-ток дакладна. Ну тут нешта адно прыйдзецца выбіраць рудзенькі альбо аўдыо онлі стрым. Ну так, ці глядзець, ці рудзенькі. Так, што я хацеў? Я нешта намагаюся ўсё... А навошта я схаваў? А давайте я паспрабую. Чат. У мяне ёсць іншы браузер. Вы сабе уяўляеце, у вас ёсць іншы браузер? У мяне ёсць. Firefox. Мы уключым Firefox. Мы запустим чат у Firefox. І мы паглядзім, ці можна Firefox сцягнуць не так паскудна, як... О, ну ўжо палепш. Ужо палепш. Потому что опера чамусьці она такая, типу, давай... Бля... Давай я на паўэкраны табе максимум, як я магу сціснуцца. О, ну так я хотя б сябе ўжо бачу. Это ўжо поспех, ребята. Что там? Заранее рыхтуюсь, я дома, ну а як же ж? Так, на ютубе сёння ідзе стрым, ідзе, усё павінны працаваць, паказвае, што стрым ідзе, там нават один глядач ёсць. Нормально, нормально, трымаемся. Гуляй. Так, Firefox гэта не іншы браузер, это мусіць быць браузер. Не ведаю, я ўсё сваё жыццё на оперы сяджу, і мне нормально, у меня ўсё добра. Так. Давайте глядзець, давайте гуляць. Будем гулять. Значит, будем протягивать руки. Ну, ты сам себе глядишь на YouTube. Может быть. Такое может быть. Я як бы не буду спрачаться. На коли гадаю. Нормально. Так, не ведаю я, але я за Пакс Гісторыя буду бороться. Ты пытаешь? Па-першае, ідзіце ўсе галасуйце, таму што там ідзе барацьба, ці зноў Ancestors Legacy, ці будзе Witchfire, так што трэба гэта, канешне, мець на ўвазе. Так што глядзіце мне. Давайте каву сербану трохі. Што вы, як вы там увогуле? Расказвайце. У мяне нават на каве, на кубку написано кава, ну, в сэнсе кофе, каб я дурны, самый тупы на хуторы нет, сам не поблытаў. Opera и Firefox, да. Ну-ка, Андрей, давай ляпі, що павінна быць. Зараз якінь Ubuntu. І такі, во, малайца, які добрыя новыя правілы вывёў. Я ўвогуле малайчынка. Каюся, карыстаюся Яндекс браузером. Якім Яндекс браузер? Не, ну гэта зашквар уже занадта. Гэта занадта нават для мяне. Браузер Comet. Comet гэта сродак для мыцця. Не? Нешта ты паблытаў, фей. Так. Ну, руки, гуляем. Завод у мяне крыху стаў болей. Так, адчуваю сябе нейкім браузерным прашвындоўцу. У мяне стаіць Chrome Edge Brave да Firefox. Боже. Ну так, то нейкая, я б нават сказаў, прашмандоўка браузерная. Перамагчы не трымаецца, калі хаурусер не арганізуеш. А вось трэцяе месца, каб не вылецеў, можна трымаць. Ну, трэцяе глядзі, асцярожна, таму што там Oxygen not included на падыходзе. Хаця, здаецца, ўсё ж такі апалагеты адсутнасці кісларода, яны, здаецца, адпусцілі гэту гульню. Мы пагулялі 2 разы і зразумелі, што з гэтага плыняра сэнсу ніякага, і хрен з ім, і з яго кіслародам. Так, што там? І ўсімі карыстаюся. Не, ну ты валіш, канешне. 50 гэтых, навошта табе столькі? Так, а как я ніша адбіраў, я бачу. А как я дабраў? Што у Пакс Гісторыі адабраў? О, тоже дзе. Ubuntu гэта для працы. Chrome хопіць. Ага. Праца такая, што рабіць? Кастамы. Усё зразумела. Это, ну, это айтишнікі сабраліся і давай меряцца браузерамі і кастамерамі. Плыняры так дастаткова душны, навошта нам яшчэ і гульня такая. Бля. Так, жонка моя, пералагінься. Мне Катя кажа, что я душный. Так, что мы? Давайте разбираться.
Вы углядзіце, які у меня завод. Прыгожы? Хто скажа, што завод не прыгожы, з вас 500 рудзінак. Тутэйшы макакі злуецца, што той адбірае галасы. Плюс 1000 рудзінак гэтаму хлопцу. Так, давайте, значит, что? Ситуация. Значит, ситуация. Непрыгожа. Я тебе зараз дам непрыгожу. А ну доставайте рудинки. Я не вытрымал. Понаставил труп. Не пройти, не проехать. О, бягуть. Гляди. А некие лоховские покуль. Это моя система надійної оборони. Ще поставим. Зараз ми з вами пойдем будовать. Ну, докладнее добудовывать. Я добудовал уже медный завод. Почекайте, я забылся. А я не памятаю. Мне здається, що добудовал. Ну-ка. Добудай. Нічого, що я буду вам сьорбать. Так. Як і обіцяв, підтримлюю як можу. Буде АСМР. А хто-небудь сьорбає, ну, типу, АСМР, типу, сьорбаю 2 години. Есть такое? По любасу есть. Но не может такого быть, как на YouTube не было вида, где нехто сёрбает 2 годины. Так, дык тебе на аутпасте хутка будут шамить жуки. Что такое аутпаст? Говорите. Вы не говорите... Блять, стреляют нельзя. Ну что, уже добегли? Бля, не добегли. Я не поспел поставить там оборону. Все, я нажаруйте мое это самое. Аутпост. Я не вижу, что такое аутпост. Это пошта? Что это? Я зараз угоню это самое. Тягник, и мы поедем на тягнику. Где моя машина? Блять, машины нема. Так. Это зараз едут там усё. Потому что я усё планировал поставить там оборону, и я короче не поставил ее. Погнали. Погнали гасить жуков. Блядь. Знешняя пошта. Блядь. Газуй. Ну все, она там меня нішить. Тільки цікаво, що конкретно. Металічну чи медную здобичу. Блядь. Усяму гамон там. Що забить їх треба. Медную. Медную трасуть. Летим волосы назад. Блять, все, погнали. Где там какие кнопки? Ну да, глядите, чисто лоховская банда. Банда лоховская, или погрызла мне все. Так. Что пьешь? Я не бачу. Каву? Что? Ты не... Ну, гляди. Это ты не бачу, тому что не 60 феписов. Вот как бачу, что 60 феписов кабе поставил, тогда бы ты одразу все убачу, что там и что я пью. Я бачу відео, де хлопець глядів, як струмінь води з крана резали ножницами 10-1. Не, ну, нездоровых людей, в принципе, досить у свете. Это по фактах. Я увогуле хотів створити тут, на аутпостах, як каже Гомзик, створення своє тих самих. Тополі на полі, Ютуб. Вітаю. Я просто одразу кажу, що у мене стріми йдуть одночасово і на Твічі, тому, і в основному народ на Твічі, тому кришечку буде, напевно, це неудобно, тому що там люди не розуміють, кому я відказую. Ютуб Тополі на полі. Гэта не банда погрызла, гэта Аля. Не, ну ты шо? Это самый Шашаль, докладно. Погнали. Так, что отбывается? Электричность поели. Где? Что-то? Вот тут слуп стоял. Так, тут стояли
2 здабытчыкі. Не зразумеў. Бля, здабытчыкаў няма. Да ёкарны вас па галаве. Што я вам магу сказаць? Андрэўская ты шмандесіна. Давайте пакуль дал... А, не так. Так. А тут дзе стаял? Напэўна, недзе. Не тут такая. Хай тут пастаіць. Так, окей, обі. Значит, яны прыйшлі злева. Так. І справа хутка прыйдуць. Ой-ой-ой, трэба нешта рабіць. Давайте пакуль я паставлю просто турелькі. Не ведаю, што бараніць. Грызлі злева. Так, Наталья Ивановна гэтаму не дасць адбыцца. Хутар будзе ў нядзелю, у гэту не. Я намагаюся рабіць раз на 2 тыдні. То бок кожныя 2 тыдні ў нядзелю. Вось так выходзіць яно. Так, давайте дзе-небудзь упіздонем сюды. Іх як бы не шмат. Тут можна пакуль... Бля, што я зусім не падрыхтаваны. Ніша зусім не падрыхтаваны, патронаў няма, гэтага няма. Раз на 1 трэба. Дык у мяне няма столькі контенту, будуць выходзіць відэа по 10 хвілін. Это не прикольно, я так думаю. Бягуць? Глядзіце. Вось яны дзе паселі. Гэтыя гомаэратычныя сны. Ну-ка, давайте мы поставим тут таксама турелькі на ўсялякі выпадак. Калі яны узбудзяцца. Так, я яшчэ ты не даглядзеў. 4? Ну, ты вообще... Уй, блядь. Ёп, ты бачылі, як я? Прафесійна. Прям вельмі своечасова. Так, цяпер што мы робім? Давайте... Мне... Ой, блин, не задавили. Счастлівы чалавек. Калі не хапае хутар, я магу уладкаваць. Поўнае погружэнне. Лопату выдаць, сякеру, фронт працы. Усё можна арганізаваць. Мне толькі не падабаецца, што у мяне святла мала вельмі у пакоі. Вельмі мала. Нават для стрыма, не то, што для стрыма, працаваць мала святла. Трэба нешта з гэтым прыдумаць. Дома не даюць глядзець. О, не, ну такое мы асуджаем. А кантралёры ёсць у цягніку? Не, там нікого няма, там те самае. Там і кіроўцы няма. Гэта штучны інтэлект. Асіповіч, канечна. Дарэчы, станцыя называецца... Калі ласка, жодзіна металічная. Я хацеў напісаць для знаўцаў жодзіна южная і нікому не нужная, але падумаў, што не трэба. Так, а на беларускай прыгожа не атрымалася. Так, значыць, нам трэба арганізаваць на выездах сістэму абароны. Што нам трэба зрабіць для сістэмы абароны? Можам для пачатку просто можам што? Ці мы зладзім тут вытворчасць, а хутчэй, ну, лепш за ўсё арганізаваць аўтаматычную, карацей, цалкам аўтаномную сістэму. Ну, чыста для цікавасці. Значыць, для таго, каб нашыя шахты, значыць, медныя і жалезныя. Так, Тополь, YouTube, станцыя Беларусь мусіць звацца. Ну, ёсць такая, ведаем, зялёная яшчэ ёсць. Станцыя яшчэ Лебяжы можна. Дык вось, для того, каб мы баранілі вось гэтыя далёкія аўтпосты, можам арганізаваць сваю ўласную вытворчасць. Здаецца, на патроны у мяне тут усяго будзе досыць. Турэлі ты я прывязу, а вось патроны... Значыць, мне на вытворчасць можна і гэты арганізаваць насамрэч. І просценькія. У прынцыпе, я думаю, што просценькіх мне будзе досыць. Я не ведаю, наколькі на прыбіўныя шкода 5+2 ад удараў культ бок 7.
і 11. Наколькі розніца гэта прынцыповая, мы можам просто здабываць крышачку руды тут, пусціць на пліткі, арганізаваць вытворчасць патронаў, кругавую абарону, турэлі паўсюль і ўсё. Клас, прыдумаў, агонь. У мяне ёсць пакінутая дача паміж Асіповічам і Бабруйскам. Там працы вагон і святла няма. Прадавай. Так а што ты не будзеш нічога рабіць? Анусіна. Станцыя Анусіна. Ютуб роў з кракадзіламі, здароў. Так, значыць, пагналі. Будзем тады арганізоўваць. Значыць, для того, каб арганізаваць, у мяне, здаецца, печкі былі. У мяне ёсць нават печкі, рабяты, уяўляеце? У мяне нават ёсць печкі. Значыць, што нам спатрэбіцца? Нам спатрэбіцца, нахрен. Вугаль. Значыць, нам не трэба не печкі, нам трэба электрычныя печкі. Ну, печкі нам трэба, але электрычныя. Все, за імі трэба. Націск на У. Анусіна. Станцыя Анусіна. Прад'явіце свае, ну, вы зразумелі. Станцыя Анусіна. Праход у тунэль. Галоўнае, каб не газавых няма. Чакайце, дзе ж моя машина тут стаіць? Що я пешу сабраўся ўжо некуды шубаваць. Значыць, газуем. Галоўнае не дагазаваць у лабавую, не пайсці на цягнік. Бля, едзе якраз. Проляцеў валасы назад. Чыстая собака. Туды, на Жодина. Жодина южная нікому не нужная. Вот чисто локал лор. Лор мем. Так, значит, калі я не памыляюся, я вывучыў электрычныя печкі, якім не трэба паліва, трэба толькі што, ну, як бы лагічная электрычнасць. А што это такое? А чаму такое малае спажыванне электрычнасці? Што, блядь, ужо здарылася? Хто што, блядь, паламаў? У мяне цалкам стала уся... Давайте, па-першае, што мы зробім, я забыў уже, мне ж трэба запіс паставіць. Значыць, што здарылася? Вы правильно зразумелі. Я пачаў прывозіць медзь і жалеза, вось тут. І у мяне цалкам стала здабыча тут, таму што я цалкам усё забіў, і мяне, ў прынцыпе, гэта задавальняе. Так. Што, наша упартасць мацней за жалезнага чарвя. Тарань. Нормально. Тарань гэта рыба. Як прыеду ў гарадзею, дык балдзею і балдзею. О. Тарань гэта прыказ. Што я хацеў? Міны ёсць. А не, энергетычны шчыт. Гэта можна на мяне апрануць. Не, такога мы не будзем рабіць. Значит, а что я хотел? Я зачем пришел сюда? Ну. Печки. Эти печки глядеть. Глядеть печки, рабить вось яны. Электричные. Трэба каменная цеглина, электроплата и сталевая балка. Погнали. Значит, цеглина у меня есть тут могильничек. Опа. Заносим, выносим. Значит, цеглину закидываем. Червоненькое закидываем. Балкеску закидываем. Зараз парочку зробім печак. Сквозанем туды назад. Пакуль робіцца, нам спатрэбіцца што? Так, лапки у мяне досыць. Нам спатрэбіцца конвейер. Потому что маловато. Гэта ёсць, конвейер ёсць. Я нават думаю, што можна конвейер працягнуць аж да нафтавай вышкі. Каб і туды патроны ішлі. Як я прыдумаў? Класна. Таму возьмем паболей. Як прыеду я ў Андрейкі, адбяруць усе капейкі. А я казаў. Ну, вы думаеце, што я просто так пра Андрэю гавару? Вы ж мяне не слухаеце. А калі нікуды не ехаць... А нікуды не ехаць не цікава. Подозрительно, я б нават сказаў. Все, погнали.
Так, где моя, это самая, Волга? Так, у YouTube Павел, привет. Оп, все, карате погнали, ребята. Полетим волосы назад. Значит, у першую чаргу ладзім оборону меди і железа, а потым можна вось працягнуць вось наверх. Бачыце, даволі далёка, але, ну, блин, не далёка нешта. Шкада, што тут нельга рабіць не супер там вялікія вось гэтыя цягнікі, а якія-небудзь там типу вузкакалейку. Можна было б пусціць чыста вузкакалейку да нафты на поўнач, і каб вы туды таксама патрон даязджалі. Некі паладзін нешта выдаў. Ну-ка давай, пагналі. У Слуцку па-людску, у Лагойску па-свойску, а ў Гродно ўсё модна, у Мінску ўсё па-свінску, у старых дарогах сруць на сруць на парогах. Лепей Брэста няма места, у Віцебска слава кепска. А ў Воршы яшчэ горша, у Ваўкавыску б'юць па пыску, а ў каго з галавой Хранова, дык той з Магілёва. Бля. Нормально. Ну, сабраў усё. Усё просто сабраў. Ля, чаму я не зрабіў здабытчыкі? Ось я, Андрэева дачка, ну ёкарны бабай. Чыста базануў, ну. Паладзін сабраўся і базануў. А що я... ну, вытворчасць. У нясвіжа, як у Парыжы, толькі дамы паніже і іграць пажыже. Ну, нормально. Так, значит, печка ест. Я думаю, нам будет достатково двух, насамрэч, для этой вытворчасці. Я чомусь так думаю. Блядь. Значит так. Не так. Не так, пачакай, нешта ты нашмандусіў. Нешта ты нарабіў, Яўген. Так, у той бок. Значит, погнали. Лапески. Во. Вот, блять, холера, вот не хапало, не хапая этим самым электрисити. Electricity in my city, in my city. Мне про старые дороги больше всего сподобалось. Но старые дороги классно. На старых дорогах сруць на порогах. Класс. Короткий инструктаж от паладина, як атрымаць па твару любой крупцы Беларусь. Ну, як варыянт. Думаю, что про Бобруйск няма чаго сказать. Я думаю, что про Бобруйск як раз таки шмат что сказать. Просто трэба поколупаться. Так. Значит, а ну что я такой так зарабіў? Мне хто-небудзь можа сказать? А я ось так захацеў. Во. Чаму? Бо я так могу. Значит, нам трэба аўтаматус. Ось так я хочу зарабіць. Чисто на психичной атмосфере. Ось так, так. О, ля-ламбра. Ля тузье. Ось так. Значит, тут у нас будут стварацца простые. Калі мы хочам не простые, нам тады трэба будзе медная плітка і сталёвая балка. Добра, паглядзім пакуль такія, калі што будзем перарабляць. Все, цяпер ось так. Зараз будем ляпіць чисто лютую круговую оборону, як я люблю. О!
А случайні гарадзенцы берасцейцы не павінны пиздзіць мяне. В прынцыпе так, там палова чыста пазітыўная. Распальванне самі ведаць чаго. Это мы асуджаем. Ты ж ведаеш, мы в прынцыпе ўсё асуджаем. На-на-най, на-на-най, дзе там мои гранатай, гранатай. Прыгожа, капец. Что там робіць? Патроны пайшлі туды? А, еще не пайшлі. Давайте адразу запустим. Хай ужо першы папаўняецца. А, уже пайшлі. Значит, адзінае, што трэба, конечно, дацягнуць яшчэ электрысісіці. Ну, хай будзе так. А, яны ж заражныя ж патроны закладываў туды. Ну, нормально. Команда Бай, прывітанне, дзякуй на YouTube. Прывітанне, дзякуй за стрым на YouTube. Все, і ўсё дзеля вас, сябры, вы ж ведаеце. Все только для того, каб вам было больш зручна. Сёння глядзім, што CG Projekt Red нам пакажуць і ўжо ўсё роўна раз DLC да Ведьмара анансавалі. Так, Майкл KAC. Насамрэч я не ведаю, што у них нейкая прэзентацыя. Я прапусціў гэты момант. Ну, калі пакажуць, дык пакажуць. Добра. Правильно. В прынцыпе, мы можам і да нафты дацягнуць. У мяне гэтых... Блять. Ой, это я своечасова перабег дарогу. Ну так, типу, до 10-годдя виходу кров і віно. Ну, тут нічого не веду. Здається, повинні були сьогодні насувати DLC, але по помилці трималося вчора. Хз, що сьогодні будуть показувати. А, так це по помилці так трималося? Ну, і що я, конечно... О, ось так, пригоже. Капцы вообще пригоже. Придется, правда, сюда еще одну ставить. Ось так, напевно. Так. А, ще ж злучить треба. Каб яно все. Так, что там? Еще для тебя светанки и туманы, для тебя моры и океаны, для тебя. Ну, это треки. Не то, что ваши это самые. Так, ну тут давайте пойдем уздолж дороги. Просто такая система тут просто. Ой-ой-ой. Во. Нормально. Так, туды. Так, туды. Все. Ребят, я наладил автоматизованную автономную систему бяспеки. А, ж трэба это самое электрисити тут поставить. Цяпер, дзе бы не з'явіўся жмук, мы дадим ему по трусах. Мы з вами малайцы, мы з вами имбовые просто. Просто легендарити. Може навіть ще два ось сюди умантонить. Тому що там якраз є ось так. Давайте ще з гэтага боку одразу от просто... О, класно! Огонь! Ось сюди так само ми зараз умантоним. Ребят, ніколи так пригожо не було. А, тут можна
так вот улепіць. Чаму? Таму што можам. Хапае даўжыні. Што там? Без выдуманай істоты, на якую перакладваюць адказнасць за жыццё чалавека. Што гэта? Пра што вы там? Што это такое? Тут там сакакіем, зразумеў. Чаго дзве сцежкі не сплітарам аб'яднаць? Ну-ка паказвай, які. Я зразумеў. А я, дарэчы, ты пра гэта? Падзяляльнік? Типу так? Ну так, можна. Я гэтымі штукамі, дарэчы, пачаў карыстацца толькі вось прям усё гэта праходжанне. Бля, это ж не сплітер, пачакай. І это мне трэба прыярытэт выхаду ўправа, так? Не? О, глядзі, ты працуе. Да ёпты. Не працуе. Чакай, а як ён працуе? Прыярытэт выхаду ўлева. Это ж тыпу лева лічыцца. Тыпу, з якого боку паглядзець. Ресурсы бясконца ці можна вычарпаць? Можна вычарпаць. Таму я і распачаў здабываць іх тут, таму што, даклад такі ж жалеза і медзь ёсць у мяне там, на той базе, але яны скончыцца, аб'ёмы толькі павялічваюцца, і таму трэба загадзя пра гэта думаць. Так, у мяне ёсць радары, дарэчы. Дайце радар куды-небудзь умантонім. Ды не абавязкова, няма другой сцежкі, яно на яго не будзе слаць. Ёсць, я ж толькі што паказваў, шле. Дасылай адразу это самае. Так, давайте куды-нибудь паставім вось гэта. У мяне проста ёсць радары. Давайте просто паставім, таму што мы можам куды-небудзь яшчэ ўмантоніць іх. Дэнпіт, вітаю. Сплітера не ведаю, толькі сплінтера. Чыста па пацуках. Ось сюды паставім, ось так. Так, цяпер, глядзіце, у нас ёсць патроны, яны ходзяць, усё. Каманда бай, YouTube. Прыярытэт гэта калі працуе фільтр, інакш выкладае куды зможа. Прыярытэт, я ж толькі што зрабіў праз прыярытэт, я просто без фільтру. Не фільтраваў што, я просто паставіў прыярытэт, у які бок просто выпускаць. Ось, бачу, прыярытэт выхаду ўлева, ўсё, і вось гэта атрымліваецца левы, таму што ён перакулены. І вось яно ўсё ўлевы выходзіць. Так што ўсё нормально. У прынцыпе, я думаю, што... давайте, напэўна, тут яшчэ паставім, каб мы сюды лішняга не ездзілі. Блин, я же там стушку побью. Давайте поставим тут яшчэ. Не, тут есть запасик. Потым, як я разумею, просто трэба, як я уже там на базе так рабіў, просто потым тут пускаць дадатковы рад наступны. Ці можа я нейкую прыдумаю сістэму, як гэта ўсё. Патроны трэба іншыя. Так, тут. О, нормально. В прынцыпе, напэўна, ўсё. Трэба цяпер з'ездзіць. Наствараць бураў. Ці буроў. І прывесці іх назад. Таму што мяне джмукі ўсе буры паламалі. Так, выходзім. Але як запомніцца, літаральна 4 абоймы больш слаць не будзе. Чаму не будзе? Ты нешта прыдумаў. Усё там будзе нормально.
Что я хотел? А, бур. Значит, стварыць бур. Вось гэты. Зялёнка трэба. Шестерні. О, шестерні скончыліся. Дзе ў мяне тут шестерны завод? А, не, чакай. А я что, не откладывал шестерни нигде? Ну, гэта я даў. Опа, а что это такое? А чаму тут няма мятолу? А куды? А куды что падзявалася? Вуголь забіў, глядзі. Просто вось стала 3 вуглінкі і ўсё стало просто. А чаму там вуголь з'явіўся? А адкуль там з'явіўся вуголь? Напэўна, у нейкі момант я тут пераналаджваў сістэму, напэўна, некалькі штук трапіла на стужку, і яны даляцелі туды, і мяне просто ўсё заблакавалі. Во, прыколы бываюць. Так, давайте тут поставим на сбор гэтых шестерняў. Поставим лапку. Але поставим межаванне, каб яно не бясконца ляпіла, потому что это таксама ж не трэба. Что там? Значит так, команда Бай, YouTube. Калі злучальнік пакладзе одну ці дзве дэталі ў тупік, гэта нормально. Далей ён пачне класці толькі ў патрэбны бок. Ад 2 страчных кавалкаў рэсурсу не збяднеем. Не, так это зразумела. А, у сэнсе, што ён запоўніцца і будзе далей, і ён пачне перакідваць на іншую стужку. Ты в этом сэнсе? Тебе зараз нормально, да, я писал про то, что размеркавальнік гэты по ўзмаўчанню разбівае ўваходы на выхады по чарзе, адзін улева, адзін управа. Калі одна сцежка занятая, ён будзе слаць усё ў вольную, таму налады пры гэта гол... А, все, ну все, доклад зразумеў. Типа яна заб'ецца і все, ён пачне ўсё перакідаць на іншую. Окей. I'm on understand. Поўны прычым understand. Так, у мяне што, не было... Чаго мы? А, зялёнка не працавала. Ты глядзі. А чаму зялёнка не працавала? Не было гэтых. Ай-яй-яй-яй. Усё і стала. Літаральна 3 гэтых самых кавалачкі вугалю, і ў мяне цалкам спынілася ўсё. Ну, не ўсё, у сэнсе там это даследаванне. Тому што зялёная вадкасць перастала ісці. Так, что у нас тут чуваць? Можно запустить чырвоненькую яшчэ одну дадатковую. Недзе тут у мяне павінны быць О! Ось так, 50 турэляў, просто каб былі. Что у нас тут такая? А, я ж гэтай так і не сабраў. Шестерні. Ну, все. А дзе я не зразумеў. Нешта металы не справляюцца. Маловато. Месца у мяне тут маловато. А, ну мы ў прынцыпе можем вось гэта прыбраць, нам столькі не трэба. І тут яшчэ одну печку ўмантоліць. У прынцыпе, так? Ну так, можем нешта такое зарабіць. Типу, ну тут месца вызваліць. Я яшчэ одну стваральніцу. О. Так. Ну, типу, тут можна просто... Нешта типу такога зрабіць. Не, пачакай, не, а навошта так? Так, пачакай. А што калі мы просто прыбярэм вось гэта, і тут зладзім яшчэ адзін, то бок вось гэта можна прыбраць нахрен адсюль. Адчапіся, нам столькі не трэба. Арыганы няма, за мыша пакрыўдзілася на нас. Ну а што рабіць? А што факторыі гэты нашыя глядзець?
Вось и не приходит. О. Это что такое? Это просто слупы стояли, приколите, просто стояли. Беспонтовые. Так, значит, нам просто треба, значит, ось гэта прибрать. И ось гэта прибрать. Нам столько не треба. Коли что, я запущу додатковую эту самую. Вось. Теперь у нас шмат места. И мы можем вот тут уляпить нормальную такую... Мы можем электричные печки поставить. Але ж нам шкода электричности. Тому мы будем робить по старинце. Правильно? У нас есть сталевые. А як это правильно зрабіць? Если яны будут брать... Ну мы можем разрабіць сплиттер, правильно? И она на стриме Ральфа только что была, зараз прыйдзе. О, вітанки. Здорово, Рыгана. Як дзялы? Так, значит, я хотел... Ой, не, это нам не трэба. Просто такие поставить. Зараз тому, що буде металу стільки, що не буде куди упхнуть. Як ми гэта будем усё робить, ребят? Значит, треба придумать. Метал можна брати зверху, але нам треба вуголь. Вуголь якраз таки можем пустить верхом. О, давайте так зробимо. Глядите, я придумал. Я усё придумал, ребята. Придумал за вас. Оп, нет, опошнее не треба. Значит, есть лапкус, який буде перекидывать сюда вуголь. Вот такие. Значит, далее будут печки. Вот тут. Вот так. Бля, уже много. Хрен с ним разберемся. Меня же больше снимаю. Ай, нормально же такие беспонтовые поставим. Хай будут. Так, треба викопати атуліну, куди можна буде змістити лишній метал. Атуліну? Обов'язково. Так, Керведак, здоров. На що? На Oxygen. Ага. Ну, все з вами зрозуміло. Усё з вами зрозуміло, ребята. Так, тут, значит, электричества немає. А тут уже есть. Я думаю, что это я за дохолеры на самом деле поставил. Нам столько не треба. У меня столько железа просто не улезе. Але хай буде. Мене просто будуть працювати, коли треба. Правильно? Давайте мы тут поставим нормальные. Вот. А теперь мы пускаем. Мы ставим раздялюльник. Он так працювати буде? Я не ведаю. Давай так. Во. Толькі ён, гэта раздзялюльнік, бачыце, нейкі, ён падзяляе, ён адразу ўсе. А можна рабіць, каб ён перакідываў на прыярытэт уваход, прыярытэт выхаду ўлева-ўправа? Не. Ну, каб ён не на ўсю стужку выкідаў, напрыклад, там злева или справа, але такога, напэўна, не будзе. Але мы можам гэта зрабіць самі. Так, все правильно, мы гэта можам зрабіць самі, нам такое не трэба. Значит, гэта як робіцца? Вось так, вось так, вось так. Вось так. І яны тады будуць на бліжэйшай. Типу, поворачиваем. О, во. Теперь мы протягиваем. Ой, блядь, шрейки. Ось так. Теперь яны ідуць бліжэй до нас. Нельга, я уже зразумеў. Значит, теперь яны ідуць бліжэй до нас. Мы ставим лапки, якія будуць цяпер выкладывать и брать. Правильно? Брать и выкладывать. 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 Это нахрен уже занадто. И усё. И гэта по сутнасці уся система. А тут мы будем просто перекладывать на... Фильтры набрать не забудьтесь. Ну, это обовязково.
Сапраўды, я ж не подумал. Я спачатку подумаў, фігню ты кажаш, а потом зразумеў, що не фігню. Ён зараз рэйкі пачне рабіць. Браць толькі руду. Ну так, ён же пліткі пачне это самае хапаць. Гумзик фигни не скажет. Не, ну базару 0. Так, Вячеслава, читай, что там наголосовал. Вячеславович за Witchfire. О, Witchfire уже больше 30. Так, давай, теперь в этому фильтр кидаем на плиткусы. Ляп. И все. Але я думаю, что тут треба некие вот такие агрегат. Каб уже клауды уже. Такой мы ухваляем. Усім хопить. Уже будет уже. Так, давайте поглядим систему доставки. Ці у меня тут все у парадку. Мне здається, что у меня тут все у парадку. Ці не, а хрен там. У меня перестали идти знову. Ай, бля, это знову эти клятые гранаты. Ты нахрен с этими гранатами. Не треба мне ваши гранаты более. Значит, так. Это ён один, ён не справляется. Типу, яны там по... Все, я зрозумів. Значит, тут аж 4 заводы по вытворчасці чорной вавы, але чорная вадкость нам не треба столькі. А може треба? Давайте что-нибудь зараз доследовать без чорной вадкости. Например, лазеры. Давайте лазеры хай доследую. На крыху позбирається. Критей это фиговина робить, она збирает сюль гранаты. Але нюанс у тым, что яны их стало уже так шмат, что яны вось забили проход, праз які ідуць якраз по кругу. У меня разом с патронами чорная вадкость. Для того, каб цалкам пройсці круг, им трэба вось пераскочыць. Тут таксама фильтр стаіць на чорную вадкость. Але гранатки забили, так что можем постоять тут зараз их позбирать. Все? Все сдается. Нормально. Все, выратовали ситуацию. Зараз яны пойдуць, ось так тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык-тык і прыйдуць туды, у гэту акадэмію навук нашу мясцовую. Все классно. Ах, якія малайчына. Так, ну что, давайте далей цяпер. Что мы робім? Мы, значится, я наладзіў оборону. Там поставіў, медь, железо здабываецца, прыязджае, яго досыць. Ты быў выбраннікам, казалі, што ты знішчыш сітхаў, а не прымкнеш да іх, узноеш раўнавагу сілы, а не кінеш яе ў цемру. А во, а што ж тут яшчэ нарабіў? За мыш? Тут яшчэ на 4. За Witchfire? Яны ж там Хаурус з Гомзікам зладзілі. Банда цяпер. Тутэйшы Гомзік называецца. Значит так, мы зараз вывучым лазеры. Я думаю, что гэтага мне мало будзе. Так, что? Что лазеры? Якія лазеры? Причем тут лазеры? Нам не лазеры трэба. Нам мне трэба разобраться з наступным типом вадкости. Значит, у нас з'явіўся наступны, 5-й, вось гэты. Значит, трэба рэйкі. Трэба электрычная печ, электрычныя печы і трэба модулі прадукцыйнасці. Так, тут ты нічога не разумееш, гэта стратэгія. Ну, я ж кажу, яны Хаурусы там арганізавалі. Так, команда бою. Налады фільтраў ці зборачных аўтаматаў можна капіраваць. Але запамятаю як. Мабыць, трэба заціснуць Shift і далей праве. Ну, нешта там ёсць такое. Я ведаю, што ёсць. Я не карыстаюся. Яно можа зручна, але я неяк так... У меня не такие, не супер прям вялікія аб'ёмы вось гэтыя, каб так перажываць.
Там можно копировать фильтры манипуляторов. Ну, может быть. Так, Арыгана, паскарджуся, у мяне кабель геймпаду недзе, скаціна. Падламіўся. Я по блютузу, блага для ПК, БК подрубаецца. Цяпер мышачы шутер часам непрадказваема праходзіць. Ну вось, мы гэта асуджаем. А ён цябе непрадказуем у сэнсе, што ён адлучаецца? Ці ён не паводзіць сябе пачынае дзіўна? Стратегія накіравана на тое, каб хутчэй... стратегія накіравана на тое, каб хутчэй выкінуць пакс-гісторыя са спісу. Не, ну тутэйшы ж разумее, што пакс-гісторыя ўжо не пераможа. Ён дапамагае у Гомзіку Візавіч Файр, а Гомзік сказаў, што потым ён дапаможа пакс-гісторыя з галасамі. Вось так. А з тым кантролеру ў Беларусі недасяжны. Пакуль, так. Так, Забліні, вітаю. А ён... Так, контроллер пачынае то адлучацца, то падлучацца. Заказал новы кабель, але гуляць не хоча. Так, маці, рабі як я. Рабі як Рудзі. Ну так цёмна у мяне зрабілася. Я тебе зараз дам. Ну такое, то мяне на дварэ нейкае это. Карацей, табе просто трэба зафіксаваць, хутчэй за ўсё кантакты, імаверна. Мог расшматацца вось гэты контакт, і вось гэты провод ён ходзіць, ён не до конца злучаецца. Яго трэба там што-нибудь падкласці, каб контактики, не под контактики, там можешь хоть что-нибудь наклеить, чтобы контактики ничто не перешкаджало, а з іншага боку на металл можешь что-нибудь наляпіць, каб ён у пазик шчыльна ўваходзіў, да хоць той самую застужку, хоть 1-2 слои маленечкія такія наляпі. Галоўна не на контактики. Уторкнула, ён шчыльна сеў, а пасля трэба зафіксаваць як этим лангетам, гіпсам, чым-небудзь. Вось, я, напрыклад, той же і застужка, і у мяне трымаецца і не адлучаецца. Так что это самое. Это пытанне часу, толькі час нас расуць. Паспрабую, дзякуй за параду. Это глядзі, таму што ў мяне дакладна так было. Ён мне таксама то адваліцца, то падлучыцца. Сядзіш нібы роўна нармальна, нешта там то занеш, ён такі раз-раз тузануўся. Карацей, галоўныя контакты, каб вось там это такія шпундзікі, яны павінны кантактаваць. А зверху, дзе просто метал, можаш, я ж кажу, можаш чым ушчыльніць, каб ён у пазік туды аж шчыльна так аж кепска зайшоў, аж прям так аж. Вось, і ўсё будзе добра. Мамкін інжынер, не мамкін, а бедны. Пазік, гэта таксама правільна. Арыгане трэба уставіць нешта ў адтуліну. Значит, технологии лазеры мы выучили. Для снижения шарования есть некое шарование высокохуткостных автоматов. Юкерный баба, что это такое? Нечто страшное. Давай бомбы будем доследовать. Батя, а что так темно зрабілася? Тьма накрыла ненавистным прокуратором город. Ну, там некие даджи идут. Святла некая дав крыху, не ведаю, мужа, да. Хотя окно може адчиніць, тут зусім нешта сяжу, якую-то самую, яку пячуру некой. Я ўсё яшчэ адаптер заказала, бо да ноута ж добра на блютузу долучаўся і было зручна гуляць, а вось ПК-шны блютуз глюч. Ну вось бачыш, можа быць, паспрабую. Мяне просто моя модифікацыя якраз без блютуза. Я доўга гуглю, там вельмі важна, там есть нейкая літарка, літаральна там написано на этом на контроллеры, і яна пазначае, ці ёсць там это голубы вуз ці няма. Так, цемра прайшла, калі тутэйшы прадаў пакс-гісторыю. Было такое. А я на ПК купіў сабе Bluetooth. Ну, нормально. Команда Бай, YouTube цягнуў з набыткам контроллера ад PlayStation. Цяпер чакаю контроллер ад Steam. Ну, вот. Это правильно. Кажуць, вельмі класны. На танным мацярынкі ставяць вельмі кепскія беспроводныя модулі, таму і не дзіўна. Знешні USB Bluetooth адаптер мусіць выправіць гэту сітуацыю. Во.
А чаго я сюды прыйшоў, ребята? Во, глядзіце, як прыгожа. Агонь, агонь. Мы ж вось гэта будавалі, вы ж забыліся, памятаеце? Мы ж так, я так і не дарабіў буры. Я ж сюды буры прыйшоў рабіць, а ўжо 30 хвілін мы займаемся незразумела чым. Незразумела чым, я вам хочу сказаць. Я думаю, что нам трэба вярнуцца і... можна не парыцца, яно пакуль бачыце, як доўга. Тому што ўсё ўжо забіта, доўга загружаецца. Медь пакуль ледзь ідзе. А я і кажу, што вельмі класны Steam-кантролер. Не крычы на мяне, я ведаю. Я вучуся на ім гуляць у Witchfire з дапамогай так званых флік-стіка плюс гіраскоп. Ну, это нечто уже такое. Это уже... Абы подурыться. Нет, взять клавомыши и нормально погуляться. Так, давайте глядеть, что там треба. Значит, ситуация наступная. Нам треба рейки, электропечь и модуль продукцийности. Значит, рейки. Рейки у меня есть один стваральник есть рейк. Нормально. Мы можем нават, типу, нечто... такого зладзіць, і ён будзе адсюль браць рэйкі, і мы тут пойдзем. Окей. Нейкі такі варык магчымы. Напэўна, трэба... Блядь, разышоўся я нешта. Далей. Значит, рэйкі. Электрычная печ. Сталёвая балка, чырвоныя электраплаты і каменная цагліна. Окей, сталёвыя балки і ёсць вось яны. Агонь, балки ёсць. Не па-дэбільнаму у мяне тут усё зроблена, калі шчыра. Вэры па-дэбільнаму. Ну, можам рабіць так. Не, пачакайце, так мы рабіць не будзем. Не, можам. Чакай, мы ж можам ось так зарабіць. Во! Просто шмат нейкіх гэтых. Во. Это будуць балки ісці. Гэта рэйкі. Нам цяпер трэба працягнуць цагліны. Цагліны робяцца там. Нешта прыйдзецца цагліны яшчэ тут рабіць. Я боюся, што там цаглін да хрена трэба будзе. Пытанне просто, што вось робіцца яны тут, яны робяцца з каменю. Камень вось сюды ідзе, і камень туды ідзе. Туды ідзе камень. Але... А гэта нахрена тут? Яно туды ідзе. Не, ну гэта паважна. Ну, это так, а чого ўжо не хапае? Метал? А што з металам, не так? А адкуль метал прыходзіў да нас? Отсюль. Это я так хотел металл туды за... Да, ёкерна баба, уже нам не трэба настолько аўтаматызацыя такая. Значит, будем тады камень вось аднекуль адсюль. Чакайце, тут нешта трэба прыдумаць. Так, пачакайце, тут усе просто пачакайце. Зараз будем думаць. Рудзі хутка зразумее, што рабіць адзін цягнік на два матэрыялы хуткі так сабе ідэя. Жалеза можа скончыцца, а цягнік усё яшчэ будзе чакаць, пакуль развіецца медзя. Я ведаю, з гэтым я ўжо сустракаў усё мінулае сваё праходжанне. Я там наладжваў. Я просто ставіў, напрыклад, я прыкладна разумеў, колькі што мне трэба. Я просто выстаўляў звычайны цягнік на хуткасць прыпынку. То бок ён умоўна там прыязджаў, я ставіў там 30 секунд, і вось усё, што ён паспяваў за 30 секунд выгрузіць, ён выгружаў. Ці я раблю это самое, можна зрабіць абмежаванне, там даволі шырока абшырна, як можна наладжваць прыпынак, і там можна паставіць, напрыклад, калі скончыцца жалеза, і ўсё. Ну, тыпу, пакуль жалеза не будзе там менш нейкай лічбы. Ну, карацей, там можна наладзіць, это можна моцна можна не перажываць на гэты конт. Канешне, яно калі асобна, але засобна там свае таксама нюансы ёсць.
Так, самая темная ночь перед рассветом. Вот это правда. Так, YouTube, команда Бай. Слухаю стрим на праці і весь час хочеться в документах перейти на мову. Покуль тримаю себе. Тримайся. А то зараз там наробиш потім. Подимеш якусь революцію мовну у себе там на праці. І нам треба... Скажуть, що ми з вами тут некие екстремісти. Значить так. Що я хотів? Нечто треба, я ж казав, так? Треба придумати некую систему тут. Па-па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па-па. С каменем. Потому что камень пойдет и на рейки. Камень будет идти и на... Давайте мы зарубим... Я боюсь, что просто цаглины будут не поспевать. А это достанет? А ну-ка. Раздражняюсь меня своими этими самыми. Так, теперь мы робим, значит, next. Значит, тут. А тут две печки улезут? Блядь, печки скончились. Ну, гэта и улезут. Это на вот улезе 3, не, 2. Так, Витусы, Потейто, здоров. Цікаво, де те, хто називав Oxygen душним? Руді називав. Неправда. Вы ничего не докажете. Той стрим уже выдалены. Так, я что хотел? У меня скончились печки. Давай печки робить. Значит, что? Ну, цегла треба. И бельки. Что там на дворе? Короче, сегодня дождь починался и скончился разу 10. Причем, что и он починается, он сразу улепить. Так, а потом брызка раз, и все. Трасса вся мокрая, и солнце заявляется. Потом снова. Некая нездоровая атмосфера. 12. Не, ну может быть и 12. Коли кислород не хапает, то литерально душно. Ну так. Слухаю ваше меркаванне про факторію. Що тут почалося? Факторія найлепшая гульня ў свеце. Все. Я ўсё сказал. Не, ну я на вельми, конечно, уразило. Значит, ставим две печки. Так и так. Бля, это ж вуголь треба на их. Отбой! Галя у нас отмена. Значит, так не улезе. И так не улезе. Да что ты за гаунарик некие? О, так коли? Мы можем поставить так. А гэта схаваць, и что гэта мне даст? На камень я все равно не добяруся. Руді долучыўся до прапаганды факторы як найлепшай гульні ў свеце. Ну, может быть, прям не ў свеце, это ты таки сказал. Я таки подумал, ну, может быть, яна як геймплейна. Не, она, конечно, может не самая, но але ж яна, ну, як бы, моя повага. Значит, что мы будем робить? Нам, нашему поколению треба... Я думаю, як правильно зрабіць. Якостная холера. Ну так. 100%. Значит так. Мне ж хочется некой оптимизации, правильно? Мне кажется, что за одной печкой я, ну, не справлюсь с этими самыми. Вуголю нема. Ту-ту-ру-ту-ту. Геймплей, які адчуваецца на кончиках пальцаў. 30 кусак з 10. Сеў один раз, ачнуўся праз 1:08. Ну, типу того. Ну, спаць ісці вельмі складана. Нават на 90-й гадзіне. Другое праходжанне вельмі складана. Типу, уже зглядзіш 12. Такі, бля, я казаў, што яго 11 легче. Ха, уже 12. І такі, ёй-ёй, яшчэ пасяджу. Oxygen весялейшая. Соцреалізм нам і ў жыцці даў. Ай, не ведаю.
Цеглу трэба вазіць з Радашковічаў, а не ў фактуры. Ну так. Так само нейкая правда в этом ёсць. Я бы ад цэглы з Радашковічаў не адмовіўся. Так, што мы будзем рабіць з гэтым усім? Я ведаю, что мы будем робить. Не, мы так не будем робить. А, не, мы так будем робить. Нормально. Я придумал. Ребята, я все придумал. Так. Так. Вообще. Придумал так, что никто так не робил. Ву, ёпта. Так, і што мне гэта дасць? А, цяпер я магу паставіць адзін вось так. Пачакай. Пачакай. А маглі бы гуляць у мыша. А па факту ўсё роўно будзем гуляць у Witchfire. Ну. Мне яшчэ надо яго знайсці недзе. Машніцкі вы ўсім. О, дакладна. Калі б не Машніцкі, то сёння гулялі бы ў Witchfire. Лепшая гульня гэта Timberborn, вашыя факторы, Oxygen гэта для дзяцей. А-то жа дзе. Гэта некая бабрынае лобі. Добра, давайте схаваем тады і вось гэта. Так пойдзе? Гаўну, напэўна. Я придумал некое говно. Ну так, типу, что, будзе лепш? Ну, типу, дні ўверх, напэўна, трэба. Ай, ёб яго мать, хай так будзе. Нешта валандаўся і нешта некай фігні ўсё роўна нарабіў. А, дык а куды я там упхну? Каруселі для боброў. О, не на тым стрыме справядлівасці шукаеце. Пачынаецца. А калі ўверх, колькі ў мяне ўлезе печак? О, так я нечто не подумал. Значит, ситуация наступная. Ось так. Во. Уже нечто потекавей. А, як я сюда запхну? А, ну это придется прибрать, он просто будет брать оттуль. А, окей. А, так он туди далеко. Добра, что Руди код не піша, гэта лапшычныя канверы, гэта нешта. Нормально. Кажаш, так нібы код лепей выглядае. З ЛЛМ можна неўзабаве будзе прадукаваць. Вроде просто до конвейера в Oxygen не дайшоў. Так, это некое говно. Значит, ну говно ж некое, правда? Дык пачакайце. Тут нешта нейкая зусім нейкая сітуацыя не такая, як трэба. Мы типу можем что зрабіць. Так. Мы зараз увогуле зробім фінт вушамі. Потому что у нас ось тут белое ўсё роўна не трэба. Яно заходзіць вось сюды. То бок нам трэба злучыць такім чынам, каб яно было справа. То бок. Ось так. Ось так.
Это мы прибираем. Так, это мне трэба адразу вот это прибрать, напэўна, потому что я калі это приберу, во, вот гэта трэба прибрать. Так. Во, ёпта. Вы кажаце, все у мяне ў парадку. Глядзіце, як прыгожа. Так, хвілінка гісторыі. Это команда Бай YouTube. Калісьці я запланаваў зрабіць вялікі завод для будаўніцтва навуковых колбачак, і каб усё было максімальна зрабіў таблічку Excel з вылічэннямі. Мне кажется, як ты з палаты уцёк, паважаны. З навінак. Не, ну это нормально. Я вот это право. Это значит, что ты цалкам аддаўся гульні. І гэта класна. Праз 2 месяцы скончым будаўніцтва, вось да чаго любоў да Excel даводзіць. Ну, это страшныя рэчы. Ну, вось для такіх факторый трэба. Вось не дзіва, што ўсе эти праграмісты ў гэтай факторыі гуляюць. Будзем справядлівымі, у аксігенцы канвейеры не такія моцныя, як у факторы. Я думаю, що там зусім не крутыя. Мне вельмі там не падабаецца 2D вось гэта ўсё. Плоскасць. Вельмі непрыкольна. Так, ну што, ребята, мы, здаецца, цяпер можам зладзіць тое, што я адразу хацеў. Правильно. Значит, поставьте так печки. Тут будзе ісці это. Ага. Типу... Ну, ось так прийдеться. Ну так, я так аж. Стой. Куди? Так. Все. А что мы тут, я же забыл, что мы тут робить збирались. Цеглы робить. Так само, так ладно. Так, значит, ось так. Ось так, и все, тут будет выходить цегла. Теперь треба электрисити. Я думаю, что электрисити тут треба поставить так, как... Давайте мы... Значится, не так. Ты почекай. Ось так треба. На что Гобзик на пак за историю закинул? Ты моцно не разгоняйся, потому что, гляди, зараз кто-нибудь на Ancestors Legacy закинуть и все. А тут уже разогнался. Придется, напевно, что поставить. Некуда сюда. Не так одно говно не, чтобы отрымливается. Ёкарный бабай. Дайте как-нибудь. Что это такое? Як не поставил, усё говно. О. Так это хоть заберем, хоть який слуп. О, нормально. Знову на этом метусні под конец стриму. Поглядите, хоть там обновился. То зараз тут наголосують. Да не то, як там і шмати наголосовали, я гляжу. О, Дмитрий подкинул G500. На Oxygen not included. На секундочку. Давайте по-доброму Witchfire. По-доброму, каже. Покуль по-доброму. Тому що потім буде, ну якби, ребята, вже як буде потім, ми будемо потім розбиратися. Это я зараз гляджу, как бы все записывалось. Все записывается. Все под контролем. Так, значит, мы намагаемся ствараць эту самую вадкость тую. Якога ну там колеру, ось гэту. Значит, электрычныя печы. Значит, рэйкі-то у мяне ёсць. Окей, вось гэта будуць рэйкі. Гэта будуць рэйкі. Усім рэйкам рэйкі. Все, у нас типу ёсць рэйкі. У нас ёсць цэгла і бэлькі. Гэта для печак, наколькі я памятаю.
Наколькі я памятаю, гэта туды. Так, электрычная печка. А што яшчэ там? А, модуль прадукцыйны. Там на модуль прадукцыйнасці яшчэ пэўная якая-нибудь халера трэба. А, мікрасхемы чыста. І на печкі трэба мікрасхемы. Электраплаты гэтыя. Нешта ўсяго паўсюль да халеры трэба. Мы, в прынцыпе, можам вось гэтыя туды пуліць. Или, можа, іх мала будзе. Я ўсіх записываю свой шытак, а толькі в отпуск пойду, я вам усім покажу, что такое пакс-гісторыя. І ў шытак... І записывай, каб усім потым у асабоўкі пісаць, калі атрымаеш грант, што я вас усіх запомніў. А вось мой грант. Так, і што гэта рабіць? Дык гэта ж нейкае гаўно атрымліваецца. Ці можа хопіць гэтых 4? Я думаю, што 4 будзе мала. Грант пікі будзе дасылаць. Это нормально. Добра, давайте хотя бы тут будем хотя бы печки ствараць. А колькі трэба на варткасці? Значит, одна печка, один модуль. І 30, і ажно 30 рэек. Ёпкарны бабай. Ну, добра. Значится так. Значит, вот это выходит. Во. Павінна злучыцца, наколькі я памятаю, не? Значит, там неяк эта фігня злучаецца. Не хочаш злучацца? Што, чмурыў? Ну так тады. Напэўна, не сюды трэба было. О, а там, напэўна, камень не хапае. Трэба хутчэй, трэба паболей. Трэба яшчэ адзін, это самы аўтамат. Бур. Не хапае ім, бачыце, для вытворчасці. Ну, добра, так. Напэўна, не так. Так, да не так. Можно поставить, паспрабаваць тут 2 аўтаматы. Ці 1. Спачатку поставим 1. Значит, не, давайте одразу поставим 2. Правильно? Это у нас будет стварацца, будут стварацца печки. Так. Потому что мне сдается, что просто... Давай поставим печки. Ну, типу... Хай конвейер ідзе, конечно. Тут конвейеры скончились. Что там? А калі грант дадуць, я вам нікому не скажу. О, добра. Яна злучылася бок, каб балкі сталёвыя былі на іншым баку. Неправда. Яны павінны былі на той бок падаць з любога боку. Типу... Ну, типу, каб зваліцца на асноўную гэту самую, яны могуць быць і злева, і справа, яны ўсё роўно зваляцца. Наколькі я памятаю. А як чалавек, хто дадаў Oxygen у спіс, пан стрымер не вельмі гарыць жаданнем гуляць, а мы не пераканаем яго, як гэта цікава. Не, ну... Так людзі, можа, галасуюць, каб глядзець, як пан стрымер пацее. Гэта ж таксама важна. Так, давайте, значит, гэта бярэ. Вось так. А чырвоненькім мы перакладаем на іншую. Я ж за гэтымі пайшоў. Я ж хадзіў за конвейером. Нават адабраў бы, да шкада рудзінак.
А здавалася б, асабліва мне вось якраз таки мне вельмі падабаецца мульцяшнасць, і мне хутчэй просто што было это хутчэй просто знуткі праз стрымы. То бок каб я можа адзін сеў бы і пакрысе бы пачаў вывучаць, гуляў бы, можа бы яно было па-іншаму. А так на стрыме ты адразу запускаеш там 1000, мільён усяго, сядзець трэба чытаць ці чытаць. Ну што, цэлы стрым сядзець чытаць, усе глядзець там этой галінкі, развіццё, навучанне. Гэта вельмі нудна, мне сам такого не цікава бы. Таму это просто што гульня, магчыма, не зусім пад стрым. Таму, ну, для стрыма яна такая, тыпу, мне здаецца, душная. Калі не ўмееш, калі я ўмеў, гэта было б ужо іншая размова. А я ўсё чакаю, калі ў чаце ад спецов факторы пачнецца ёмарот Руді шырокую на шырокую. Ёбаныя волкі. А то нешта ўсе ветлівыя такія. Руді давно казаў, што не чапайце яго, ён сам зусім разбярут. О, это правда. Это золотые словы. Мы разбяромся, просто, можа быць, это можа быць павольна, але разбяромся. Падабаецца ці не падабаецца мульцяшнасць? Не вельмі. Не, гэта мінус, напэўна, для мяне болей. Так, значит, гэта мы зрабілі. Далей нам трэба... ну можем злучыць з рэйкамі, правильно? Каб... Так. О, ну нават прыгожа зараз чпынькаецца. Разам з рэйкамі у нас ідуць сталёвыя печкі. І нам застанецца толькі вось гэты модуль прадукцыйнасці, які робіцца з электраплат і мікрасхем. Это значит, мы вось гэта і вось гэта трэба нам злучыць разам з тым у нейкіх аўтаматах. Так, это нам трэба тады што зрабіць, атрымліваецца. Давай так. Я просто не ведаю, ну, что тут далей будзе працягвацца. Як гэта правильно... Ну, типу, давайте пакуль неяк драўляна зраблю. Типу... Почекай, так можем автомат. Я ж могу тут автомат какие-нибудь поставить. Нет, тут... Автомат трэба ставіць нейкі тут. Ага. Типу такога. І ён павінен будзе браць. Значит, ствараць мы што будзем? Нам ж трэба модуль прадукцыйнасці. Трэба зялёнае, чырвонае. Значит, чырвонае будзе браць вялікі лап. Гэты будзе браць малы лап. Всё. Далей. Просто он далёка. Яго б недзе вось тут бы ствараць гэты модуль, было бы нашмат лепш. Але яно неяк так зроблена, што ў мяне не супер атрымае, потому што мне трэба чырвоненькі і зялёненькі злучаць разам. Ну добра, прыйдзецца тады, ну, неяк рабіць нормально. Так вот шчыльненькая. І гэты падымаем. Значит, я думаю, что нам трэба 2. І так. Ствараць аўтамат зборкі. Ось так, напрыклад. Яны павінны вось гэта адсюль модулі і гэтыя злучацца на аўтаматах. Вось. Нам же яка розніца, які бок она будзе ісці, правильно? Галоўна, каб браць адтуль.
Так, за YouTube команда бай, долучаюсь, калі на сваіх шишках вучышся, лепей навучаешься. Ну вось, все правда. Таму што вось гэта парады ў чаце яны заўсёды і яшчэ парады гэта частка, ведаеце, это экспойлеры. Таму што так это ж цікава гуляць і цікава даследаваць, навучацца. Я ж таму, напрыклад, я вельмі не люблю розныя там білды, гэта ўсё білдабудаванне, як калі умоўна не пагуляўшы, ты ўжо ведаеш ўсё, што табе трэба націскаць там, і усе скілы, у якой паслядоўнасці трэба вывучаць. Это ўжо занадта нейкі механічны працэс робіцца. Я нават люблю скілы не глядзець адразу на канец, што там ёсць у персанажа, а так, ну, пакрысе, і гэта нібы прысутнічае эфект чагосьці заўсёды новага. Ты то бок, ты такі атрымаў узровень і пайшоў глядзець. Ой, якія там скілы новенькія, цікавенькія ёсць. Ну, амаль што заўсёды так у мяне працуе. Так, значит, закидываем, правильно? И раз, и раз, и раз. Все, теперь тут мы будем ствараць. Чекай, а куда яно пойдзе? А, ну все правильно, и пойдзе яно сюды. О, класс, вообще. Нібы так і павінна было. Значит, во. Ну, там з модулями, напэўна, толькі што будзе складана. Вельмі павольна робіцца. А вось бы гуляў пакс гісторыя, спойлераў бы не было. Там шыі. А, колькі трэба часу паспрабаваць усе скілы ў Pass of Exile? А именно таму я Pass of Exile не гуляю. Нават у Diablo, калі я гуляў, ну, я такі... Што ёсць, то... Ну, як-то, не што ёсць. Дык, а навошта ўсе спрабаваць? У тым сэнсе, што ты же, ну, як бы... Гэта проста розная філасофія гульні. Типу, можна просто гуляць для таго, каб, ну, тое, што ёсць, ты і скарыстаўся. Гэта як прайсці гульню на одну канцоўку. Не ведаю. Ну, нешта з таго кшталту, што як прайшоў, так прайшоў. Можна па-рознаму прайсці. Можна фіналы розныя там, можна яшчэ нешта. Это просто розныя філасофіі падыходу да гульні. Тут ж, вядома, задрачвае так, што яму ж прям трэба ледзь не самым першым там набраць 80 ўзровень, гэта ўсё. Хтосьці робіць где-то 5 месяцаў. То ўсё па-рознаму кожны падыходзіць. А я ў свой час набыў Oxygen, бо якраз графоній спадабаўся. А вось гэтай піксельныя гульні... Я сам не люблю піксельныя гульні. Дык гэта не піксельная гульня. Яна просто стылюе такі, ну, спрошчаны. Але яна не піксельная. Ніфіга. Ну, то бок тут дэталькі ёсць. Не, ну, пікселі, вядома, ёсць, але яны маленькія. Ёсць піксель, ёсць страшныя піксельныя гульні. Это я пацвярджаю. Так, ну што яны там робяць ці не робяць? Нешта робяць. Ну, глядзіце. Бля. Крышечку не тое. Значит, мне трэба пусціць вось тут. Вось так. Трышечку забыўся. І, значит, можна ось так. А, это ж можна падзяляльнік гэта паставіць. Знакаміты, якім... А, ён у меня скончыліся. Давайте я поставлю, потому что лапки это, конечно, доброе, але может быть такая ситуация, когда лапка просто нечто не поспее, ну, з нейкай причины. И все, и она завалится, проедуть мимо, и все. Так, это нам треба взяти поділяльник. Що там треба тобі? На, тебе бери. Так, YouTube, ніхто не качае ўсе скілы ў поя. Ты робіш свой білд, выбірай лепшыя галінкі. І вось просто пад разуменнем абіраеш свой білд, ці робіш свой білд, ўсё ж таки кожны крышачку разумее розныя рэчы. Таму што просто прайсці адзін раз гульню, сабраўшы скілы хоць неяк, і з дапамогу іх прайшоўшы гульню, гэта ж таксама білд. Просто ён можа быць не самы ўдалы. А ёсць білд, калі ты загадзя
яго умоўна на паперцы ты ўсё распісаў, у што куды закідваць, і у маім разуменні гэта гэта моцна розныя рэчы. Хаця я потому что я просто ведаю людзей, якія так кажуць, вось я там перад тым пагуляць зайшоў інтэрнэт, паглядзеў, што лепей, што мацней. Для мяне гэта вельмі гэта дэканструкцыя гульні. Ты як бы ператвараеш з гульні яна робіцца нечым крыху іншым, нібыта ты ставіш перад сабой мэту што зрабіць, прайсці лепшым чынам. Хаця з іншага боку, калі ты атрымліваеш ад гэтага задавальнення, значит так і трэба праходзіць гульні. Усё ж упіраецца ў задавальненне, правильно ж? О, лорд, здароў, дзень добры. Зноў на заводзе пяцігодку за тыдзень робіш. А што рабіць? Хто, калі не я? Ніхто акрамя мяне. Так, трэба зноў гэтыя штукі ставіць. Так, і значыцца улева. Улева. Прыярытэт выхаду. Управа для вось гэтых. Так, здаецца, ўсё нормально зрабіў. Здаецца так. Такого гэта трэба сабраць. Стой. О, інвентар поўны ў мяне цяпер. Але я гуляў у Inmost, жахліва піксельная. Я такой не ведаю. Самая прыгожая Stardew Valley піксельная гульня. Самая прыгожая будзе моя, калі грант дадуць. Тут яшчэ, калі табе дадуць грант, мне здаецца, мы будзем піць усім твічом. Так, YouTube. Я меў на увазе абодва варыянты. Гуляеш, як лепей для сябе. Галоўнае, каб гулялася добра. Это самое галоўнае. Так, што мы тут робім? Я тут лапкі не паставіў. А лапкі трэба. Тут электрысісіці скончылася. Не дацягвае. Так, что там у меня есть? Есть, значит, бутылечки. З якого он там боку? Это зараз не принципово, але ж все равно. Поскидываем на потребный бок. Так, какие у меня еще там есть? Синенькие. Синенькие можно просто ось сюда, например, закинуть. Хай на тут по крысе закидываются. Так, что у нас? Ну, я гляджу, что, вон, бачите, какая беда. Прям... Чырвоных не хапае, іх яшчэ спатрэбіцца да халеры. Іх яшчэ спатрэбіцца да халеры. А куды ну так вуля... гэта тут збіраю туды. Да, нібы прыйдзецца недзе яшчэ асобна рабіць вось гэту, ствараць зялёненькія і чырвоненькія. Потому что, зелененький нібы як бы паспявае, ось з чырвоненькімі бяда. Так мы просто далей можем пайсці, пусціць далей матэрыялы і іх далей ствараць. Потому что мне там далей ўсё роўна чырвоныя спатрэбяцца. Так, і што? Так у мяне ўсё. Можно полепшить хуткость. Давайте полепшим хуткость. О, пошла дискотека. Цудоўна. Так, а что на по часе? 15:39. Так, у меня еще хвилиночек 10 максимум есть. Значится, в принципе-то застанецца там потым. Давайте поглядзім. Самае галоўнае, мне трэба запусціць ж шахту. Усе бы шакаеш атамную бомбу, але гэта чыста опцыянальна, гэта не абавязкова. І ядерная энергетика, але я нешта з ядернай энергетикай у мінулае праходжанне што гуляў, але я так і не знайшоў, атамная станцыя дзе. Типу, где она з'является? Вот это не тое.
Некія рабапорты. І гэта не яно. Ці, ну, можа, потым з'явіцца недзе. Карацей, там недзе павінен это самы быць. Недзе павінны быць ядзерныя рэактары, там вырабніцтва электрычнасці з дапамогай рэактара, ну, урана, паліва. Калі шчыра нешта не магу знайсці, дзе гэта? Ну, хрен з ім. Ну, таксама не яно, ну... Ну, можа, яно потым з'явіцца, чу ты ведае. Так, і што? Ну, нешта, напэўна, трэба рабіць, прыдумаць, можа, з гэтымі, з мікрасхемамі. Давайте падумаем, што можна зрабіць мікрасхемы. Мікрасхемы трэба проста этой самае мятол і ну, металічныя і медны дрот. Мяне малавата. Металічны і медны дрот. В прынцыпе, мы можам дзе пусціць, вось тут зрабіць. Так, мы тут можам зрабіць. Я думаю, што... Не, напэўна, выдаляць не трэба, ці можна? Можна выдаляць? Абарваў. На вам. Значит, мы недзе тут зробім цэлы шмэндель дрот. Ой, не дрот, а зялёных мікрасхем. Таму што у нас тут ёсць якраз і металы, у нас тут шмат меднага дроту. Мы можем их тут подлучаць і хаця бы некалькі аўтаматаў яшчэ паставіць, потым іх вось так яны будуць ісці сюды. І тут уже недзе зноў будуць стварацца чырвоныя, таму што з чырвоных нам трэба будзе ствараць сінія яшчэ мікрасхемы. Краці тут да халеры яшчэ. Death Hole вельмі прыгожая, нават змяніла маё стаўленне да піксельных гульняў. Ну так. Бачылі мы. Аж аву змяніла у Telegram. Праз гэта мы ўсё ведаем. Значыць так, мы наше пакаленне, значит, зараз будзем тады ставіць аўтаматы, ці што, ці мятол трэба пераносіць. Так, значит, ось так, это у нас будзе мятол. Типу, наприклад, ми ось так можемо зробити. І вже тут буде... Автомати можна вже одразу ставити. Три. Уже неблага. І вони будуть створити зелененькі. А тут червоненькие гэты поедая. Ну, цеглы ему не хапае, глядите. А, цеглы ему не хапае, потому что мало здобывается. Тут усё, конечно, связано. Усё треба робить. Тут нечто пока что только на одну печку хапае. Я нечто хотел и больше две еще упхнул, а тут одна легко справляется. Тут на вот можно нечто. Ой, я, кстати, дам МорПГ. О, я поглядел. Я нават поглядел невеликий огляд на этот, на Empire, як он там, Envil Empires. Ну, я себе такого дозволить не могу. ММО.
Ну, гэта канцэпцыя цікавая, то бок гэта не зусім проста ММО, як у звычайным разуменні, тыпу за чэла бегаеш там, чэла свайго развіваеш і ўсё, там нейкія кланы далучаешся. А вот эта канцэпцыя таго, што ну ему там ёсць армія і ўсе і кожны салдацік у этой арміі гэта асобны чэл, ну гэта прикольна. Я паглядзеў, яна там конечно знаходіцца ў нейкім там люта нейкім бета-стане, і это самае. Але ну канечне канцэпцыя прикольная. Ці колькі марнаваць на яе трэба часу, гэта конечно іншае пытанне. Ну типу колькі там трэба, каб не ведаю дасягнуць чагось, ці там кожны забег ён ад пачатку пачынаецца. Картина такая. Так, углік на що там? А, краде з Oxygen not included. Так, значит, гэта робіцца. Не сказал бы, что это удало робіцца. Мне здаецца, что сюда можно и лапку іншую поставить. Нечто, конечно, это самое задолго. И сюды. Потому что она так само тут не поспевая. Так. Ты свое линейки отдал. Ну, так, я хотел что договорить, что я уже свои ММО отгулял. У меня была линейка, я шмат ее гулял у своей молодости. Ностальгия, приемные успомины, але зноў бы я гэтага, конечно, бы на гэта бы я зноў не пайшоў. Столькі часу у мяне просто няма. Каб одной гульні столькі часу отдавать, это ніяк. Ужо не могу. Это уже так. Так, ну что, здаецца, на сёння мы можем, напэўна, уже і скончваць. Крыху раней. Я лінейкі аддаўшы до жыцця, гэта не жарт. Во! Будзе што абмеркаваць. Это класс. Линейка это молодость. Это были часы. У деда была линейка, и он у яе гуляў. Ну все, фей, давай, не выдумляй. Карацей, линейшчики адны зберем. Бачиш, ты ад линейки не отпустила, цяпер глядзіш на это самое, на это он Энвил. Иначе что Фокс-Холл я поглядел, это стварали. Але только Фокс-Холл это уже про першую ці другую сусветную, так? Паладину моя павага. А что была Паладин? Покраў? Ці закинул? А, закинул на Пакс Гісторыя. Все з вами зразумела. Так, ну что, товарищи, давайте зараз будем распачынаць нашу любимую. Пакуль что можно голосовать, але ў пэўны момент я скажу, все, стоп голосование. Ну что? Все з вами зразумела. Вось что. Так, YouTube. Все, дзякуй вялікі ўсім тым, хто там у ютубчыку далучыўся. Калі што, у твічы можна глядзець, атрымліваць рудзенштэрны, за іх галасаваць, той самае галасаванне, якое вы бачыце зверху справа. Так што майце на ўвазе. Як у нас кажуць, стоп галасаванне. Давайте, все, я кажу стоп галасаванне, іду у бота і бота адключаю. Все. Так што ўсё, што далей, рудзінкі я вам не вярну. Я ўсё сказаў. Так что, ребята, калі уже нешта перастала недзе адбірацца, то значыць бля. Всё. Ой, бля, люди, это я не можу з вас. Карацей, чым нюанс? Калі я кажу, што я уже торможу, для вас гэта, карацей, это праз секунд, напэўна, 15, так што у нас крыху рассінхрон усё ж таки адбываецца, і калі вы там нешта нагаласавалі, і яно не адабрала, я уже не ведаю, што там за хто
Хто там што паскідваў, колькі паскідваў. Але, ребятки, уже все. Я уже сказал, стоп гульня, все. Верните это до 10к. Я зараз погляджу, что было апошні. Хопіть. Вяртай-ка. Я зараз вам верну. Усім, узад. Хитренькие все пошли. Зараз поглядеть, зараз будем разбираться. Ну что, ребята, на гэтым сам стрим на гэтым скончыўся, у тым сэнсе, что зараз будет скам-машина, так что хто хоча паўдзельнічаць, заставайцеся. Значит, так. Будем зараз разбираться, что вы там зноў мне нарабілі. Этими стоп гульнями трэба нешта рабіць, тому что я сказал тому моностоп, до вас гэта праз 15 секунд толькі дойдзе, калі я там отключил, калі оно там перестало записывать, это яшчэ трэба разобраться. Значит так. Мы зараз будем разбираться з усімі. Я все сказал. Скрадзі таймер, як у Раліфа. Ой. Я сказал стоп, что загадзя. Так я сказал стоп, я пачакаў яшчэ і толькі потым націснуў адключыць это самы. Адключыць бота. Я зараз пагляджу, что яно там. Яно записала карацей апошнія 2 машнінскіх. 2000. Вот что я на апошнім записала, я бачу. Так. 2 машнінскіх, калі ласка, і не змешваць. Давайте. Я зараз додам тут. Оп, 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 оп. Вяртай 5. Зараз я верну. Яму не вяртай, добра. Так, дададзім тут скам-машину дзе-небудзь. І ўсё, што пасля гэтага, я ўсім усё верну, не хвалюйцеся. То ведаю вас тут. Не верни, это ж капец будзе. Это ж запомнить, это ж ніхто нічого кепскага потым не ўспомніць. Так, ось і мае ваши ўсе інпутсы. Усім машнінскага за кошт планяра. Так, погнали. Так, кожному по машнінскому. Так, YouTube, або просто писать в чат, там немає затримки. Ну, в принципе, так можно в чат писать. Правильно, это з Ютуба. Так, моя 1000 дійшла до 4-ї гульні. Зараз ми поглядим. Починаю розпранатися. Доставай свого машнінського, зараз будемо глядіти. Значить, я забув, що мені треба поглядіти? Мені ж треба поглядіти. Значить, після 2 апошніх машнінських усё буде, я все верну. Так що можна не глядіти, в принципі. Можна ось тут прям у гэтым. У Твичі, в принципі, доволі зручно. Так. Глядите, ми отчиняємо. Глядим, где там машнінський намашнил. Та ось гэта, напевно. Так? Так тобі тільки атрымліваецца 2000 треба вернуть. І все. Так? Значит, ось гэта. Reject. Ну ось так. Ось так. І паладіну 10к. Чаму? Паладіну все записано. Ось його паладіна 5к. Бачу. Больше не бачу. Вернулись. Ну, все, я все вернул. И 5 застаецца. Все, что до машнінскага, все застаецца. Вот это все застаецца. Все, что пасля машнінскага, я все вернул. Так что скам машина не падмана. Так, нам трэба, дарэчы, паскорыцца, мне што жонка ж працаваць зараз. Так, значит, гэта ўсё. Усё. Правильно? Правильно. Пасля машнінскага хоць потоп. Золотые слова. Все, запускаем тады Hey Spinner. А што у нас, дарэчы, там па гульнях-то атрымалася? Oxygen 15, Pax 19, Ancestors 27 и Witchfire только перемогу отрымал. Вот вы индусы, конечно. Все взяли и снова поломали. Давайте крутить. 23 инпута. Это значит, что 3 раза вертаем. Погнали. Казик, ребята, казик. Знову буде факторія, не ведаю, може не. О, тутейшему 250 вертається. Глядите, height input, по-перше. А то буде вам. То почнете потім мені розказувати, що вас усі покривдили. Так, де ти?
Тутейшему 250. Шукаем, где он там наголосовал на 250. О, reject. Надо Машинский все взломал. Ну. О, гумзику 1000 вертається. Hide and put. Так, вертаем 1000 гумзику. Reject. Ну и опошний разочек. Рот крокодилами, YouTube. Глядите, гумзику еще 250. Ось так, ребяточки. Все, hide and put. Шукаем. Так что, ребята, нікому ні пятерочки, нічто з гэтага не вярнулася. Значит, гумзик, 250. 250 там было? Да, 250. Reject. Астатніе ўсё, як заўсёды. Complete all. Усё, каб не было ніякіх крыўд, што я вас усіх падмануў. Ну што, сябры, на гэтым усім вялікі дзякуй, што завіталі. Дзякуй усім тым, хто галасаваў, хто пісаў у чацік. Дзякуй вялікі спонсорам на Patreon за вашу падтрымку. Дзякуючы ёй гэта ўсё і магчыма. Залятаем на фолловинг, глядзім, хто там гуляе. Там, значит, Кіруся, карацей, гуляецца. Гэты свет не гатоў да такой курысу, нейкія каўбаскі. Это Аліса, нормально, будем гуляць у Алісу. Асоба дзякуй Машнінскаму, які ўсё паламаў. Наступны стрым усім. Я не ведаю, у мяне ёсць адна гульня на геймпас Луна Абіс. Але я баюсь яе запускаць, баюсь, што за 2 гадзіны яна нас задушыць. Там типу шутан, але яна можа прикольная будзе першыя 10 хвілін, а дальше я не ведаю, што далейшым будем з ёй рабіць. Все, давайте зарэйдзімся тады да курысу, да таго, каб вы атрымалі свае рудзінкі. Усім вялікі дзякуй яшчэ раз за стрыманэску. Дзякуй вялікі ютуберскім таксама. Все, прыходзьце заўтра 14:00, усіх чакаю, будзем што-небудзь гуляць, што-небудзь прыдумаю. Все, усіх абдымаю. Калі ласка, не ў факторыю. Ну, можа быць, уже не будзем у факторыю. Добра, чорт з ім. Пак з гісторыю качаць не трэба. Вось адчапіся. Вось пераможа, будзем гуляць. Усё, з прынцыпу не буду запускаць цяпер. Все, усіх абдымаю. Завтра 14:00 чакаю ў госці. Я не зразумеў, што не адбыўся рэйд? Ці што? Што гэта было? Мы нікуды не паехалі? А чаму мы нікуды не паехалі? Што за гаўно? Ці што? Ці рэйд адбыўся? Адбыўся рэйд, нормально.